Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння мы наведаем вёску Вішнева Валожынскага района. Мястэчка славіцца багатай культурна-гістарычнай спадчынай і славутымі імёнамі. Каменны касцёл у вёсцы Вішнева адносіцца да сярэдзіны 17 стагоддзя. Ён захаваўся і з'яўляецца вельмі старадаўнім і каштоўным архітэктурным помнікам, славутасцю Беларусі. На параднай сцяне мураванага касцёла захаваліся выкладзеныя з цэглы лічбы 1424. Вучоныя лічаць, што гэта год заснавання храма, які першапачаткова быў драўляным. Праз 2 вякі на яго месцы паўстаў мураваны касцёл звеставання Найсвяцейшай Панны Марыі, які стаў архітэктурным помнікам Беларусі. Мястэчка Вішнева багатая сваёй гісторыяй і сваімі знакамітымі асобамі. Сведкам гэтай гісторыі з'яўляецца наш вішнеўскі касцёл, які мае дату на фасадзе 1424 год. Але гэта год заснавання парафіі, а не пабудова самога касцёла. Мураваны касцёл паўстаў у 1641 годзе. І калі ўвогуле разглядаць гісторыю нашага касцёла, карыстаючыся матэрыяламі мастацтвазнаўцы Александра Адамавіча Ярашевіча, то мы даведваемся, што ў 1401 годзе Вішнева належала роду Сямёна Гедыголдавіча. І ён заснаваў касцёл, па гэтым мы можам меркаваць, што касцёл спачатку быў драўляны. Была драўляная каплічка, а затым намнога пазней паўстаў мураваны касцёл. Таксама існуе такая легенда, што мястэчка Вішнева пашло назва ад таго, што чалавек маліўся ў вішнёвым садзе, яму аб'явілася Дзева Марыя, і ад гэтага пашла назва мястэчка Вішнева. Мястэчка Вішнева размяшчаецца на беразе маленькай ракі Альшанкі. Пра саму назву Вішнева ёсць некалькі легенд. Адна з іх пра тое, што тут былі самыя вялікія ў акрузе вішнёвыя сады. Упершыню пісьмова паселішча ўзгадваецца на пачатку 16 стагоддзя як уладанне заможных князёў гальшанскіх. Пазней яно перайшло да роду пацаў. У 1583 годзе маёнтак і навакольныя хутары набыў магнат Адам Храптовіч. Нашчадкі яго тут гаспадарылі на працягу 3 стагоддзяў. Вядомы на Беларусі род Храптовічаў адзін з самых старажытных і ўплывовых на нашай зямлі. Першым з гэтага роду ў гістарычных крыніцах згадваецца Ян Храптовіч, сын Высагерда, стараста Наваградскі, які прыняў родавы герб на гарадзельскім сейме ў 1413 годзе. Найбольш значным прадстаўніком гэтага роду быў Яўхім Іахім Літавар Храптовіч, сын Марцыяна Храптовіча і Рэгіны Вайнянкі, які нарадзіўся ў 1729 годзе. Наша Вішнева належала слыннаму роду графоў Храптовічаў. Апошні прадстаўнік роду пахаваны на цвінтары касцёла ў 1844 годзе. Гэта Адам Храптовіч. Ён таксама далучаўся да будаўніцтва і аздаблення нашага касцёла. Соф'я Саванеўская, гэта сястра графа Іахіма Храптовіча, таксама унесла вельмі вялікі унёсак у аздабленне нашага касцёла. Ёю былі замоўлены 3 аўтары. Галоўны аўтар у комплексе з 2 пабочнымі, дзе змешчаны аўтар Маці Божай Вішнеўскай. Таксама ад старога касцёла у нас захаваліся рашотка з датай 1619 год. Можна меркаваць, што нават выраблена мясцовымі майстрамі. У 19 стагоддзі вёска Вішнева была вельмі буйным і ажыўленым пасёлкам. Акрамя вельмі паспяховай металургічнай вытворчасці, тут таксама функцыянавалі ганчарнае прадпрыемства, бровар, шавецкія гарбарныя і швейныя майстэрні, масла-сырзавод, запалкавая вытворчасць, народнае вучылішча, царква, касцёл, сінагога, майстэрня па вытворчасці крэслаў, мноства гандлёвых лавак, аптэка. Тут штотыдзень праводзіліся кірмашы.
З 1600 года мястэчка належала роду графаў Храптовічаў і паступова пачало засяляцца яўрэямі. Значыць, усе такія як бы цэнтральныя вуліцы змяшчаліся дамы іхныя з гандлёвымі такімі як бы прыбудовамі, лавачкамі такімі. Але трансфармацыя апошняя адбылася ў 1942 годзе, калі больш за 2000 яўрэяў у Вішневе былі спалены, і ўжо каранное насельніцтва сталі не яўрэі, а мясцовае насельніцтва. Касцёл на Святой Панны быў заснаваны вялікім князем Вялікага княства літоўскага Вітаўтам. Калі першапачатковы драўляны касцёл прыйшоў у заняпад, на яго месцы быў узведзены абсалютна новы каменны храм, які захаваўся да нашых дзён. Але спачатку ён планаваўся як радавы склеп Храптовічаў. Касцёл вельмі старынны, сапраўды многа страчана гісторыі тых, якія яго напаткалі. Недастаткова ведаю, і я, напрыклад, тоже, хаця ўжо тут 10 больш год працую, усяго таго, што тут адбывалася. Па расказах людзей тут і Наполеон праходзіў з вайскамі, калі ішоў на Москву. Затым тоже былі гэтыя сутыкненні касінераў дзесь пад Запур'ем, як расказваюць людзі. Асвечаны касцёл у 1675 годзе. Сучасная аб'ёмна-прасторавая кампазіцыя касцёла склалася ў выніку некалькіх будаўнічых этапаў. У 1771 годзе пасля пажару ён быў адноўлены на сродкі Храптовіча. Да перадалтарнай травеі прыбудаваны квадратныя ў плане капліцы. Адна з іх перакрыта купалам. У 1906 годзе да раней бязвежавага галоўнага фасада прыладжаны вузкі двухвежавы нартэкс у псеўдабарошным стылі. У 1771 дабудаваны бакавыя квадратныя ў плане капліцы, што надало храму форму каталіцкага крыжа. Сілуэт галоўнага фасада фарміруюць чатырохгранныя вежы з нізкімі купалкамі і фігурны шчыт паміж імі. Скульптурнасць архітэктурнай кампазіцыі ўзмацняецца складаным спалучэннем асобных над аб'ёмамі адна- і двухсхільных дахаў, вальмавага і конуснага пакрыцця, яруснае нарастанне якіх завяршаецца невялікай сігнатуркай над алтарнай часткай. Неф і сакрысціі перакрыты цыліндрычнымі скляпеннямі з люнетамі і падпружнымі аркамі. Скляпенні аздоблены ляпным дэкорам 17 стагоддзя ў выглядзе павуціны нервюрных спляценняў рэнесанснага малюнка. Сцены нефа крапаваны арачнымі нішамі, слаістымі пілястрамі, магутнымі пілонамі, якія нясуць нагрузку і распор падпружных арак. Галоўны драўляны алтар сярэдзіны 18 стагоддзя, двух'ярусны. Першы ярус вырашана двума парамі размешаных уступам каніліраваных слупоў, што нясуць крывалінейны, шматпрафіяльны і крапаваны антамблемент, у завяршэнні якога ракальны картуш. Другі ярус шчыт з загнутымі ў валютах гранямі і разной кампазіцыяй глорыя ў цэнтры. Алтар дэкарыраваны драўлянымі скульптурамі евангелістаў, анёлаў, вазамі, басьміпадобнымі завіткамі. Аналагічна трактаваны два бакавыя алтары прэсбітэрыя з гіпсавымі скульптурамі Панны Марыі злева і Езуса справа. У тэхніцы фрэскі выкананы ілюзорны алтар паўночнай капліцы з сюжэтнай фрэскай каршнай у цэнтры. Алтар да сённяшняга часу захоўвае некалькі загадак, дакладна адказаць на якія можна толькі з дапамогай дасканалых даследаванняў гістарычных дакументаў. Фігура Яна, які ось стаіць па правай старане, яна характэрна тым, што ў яго руках келіх. Мы знаем адназначна, што гэта святы Ян, таму што была проба яго атравіць, і на святога Яна заўсёды свенціцца віно. Атраўленае віно падалі, але ён паблагаславіў гэты кубак з віном, і віно страціла сваю смяротную сілу.
А другая фігура, от мне, наприклад, тоже вельмі цікава, хто гэта. Магчыма, яго брат Якуб. Напрашивается такое меркаванне. С другой стороны, это может быть и святы Юзеф, паколькі каля Маці Божией находятся тыя, которые найбольш блізкія былі пры жыцці. Святому Яну, заўважце, Езус з крыжа сказаў: «Вось маці твоя», даючы яму такое заданне, каб ён апекаваўся яго маці. А святы Юзеф, само сабой, быў побач з Езусам ад самога яго нараджэння. І да сваёй смерці ён быў побач з Езусам. Таму, магчыма, і гэта святы Юзеф. Амбона – гэта месца, адкуль прапаведавалася Божае Слова, якое раней, як не было мікрафонаў, надо было моцна прамовіць святару і данесці всю інфармацыю да людзей, которые сабраліся на богаслужэнне. Цяпер она выкарыстоўваецца ўжо менш, але часта магчыма і з яе прамовіць Слово Божие. Заўважце, гэта амбона тоже зроблена майстрамі вельмі таленавітымі. Мы знайшлі ў такім стане, калі яна была замалёвана, тыя лікі евангелістаў, Христа, збаўцы свету. У нейкі час быў замаляваны. Цяжка сказаць, чаму. Магчыма, баяліся, каб яго не забралі, бо Наполеон, заўважце, меў такую тоже моду, хацеў нават святой Анны ў Вільні касцёл перанесці ў Парыж. Можа, гэта. Магчыма, якія другія фактары паспрыялі. Но мы цяпер восстановили это. Олесь Пушкін працаваў над этим, расфарбоўвалі амбону. Мы постараліся восстановить так, як оно ёсць. Са старого касцёла захаваліся лавы для духавенства, сталы, па баках прэсбітэрыя выкананы ў стылі маньерызму з накладной арнаментальнай і гербавай Храптовічаў разьбой. Ёсць вось у нас тоже лаўка Храптовічаў, гэта ўперадзе ім была вялікая прывілегія дадзена быць бліжэй да алтара, паколькі раней, калі чалавек знаходзіўся ў касцёле, а увогуле тут было ўсё людзьмі забіта, цяжка было убачыць нават некаторым меншага ўзросту, там мог і не ўбачыць, а яны ўжо, заўважце, былі ў такой лепшай сітуацыі, што паблізу алтара іх лаўка была, і ён тады ўжо мог спакойна прыйсці. Унікальны і старажытны вішнеўскі абраз, да якога шмат стагоддзяў людзі прыходзяць за ацаленнем ад хвароб духоўных і цялесных. Гісторыя з'яўлення абраза дакладна невядомая. Вішнёўскі абраз – гэта абраз, які мы можам назваць як услаўленне царыцы нябеснай, ахоўніцы, заступніцы. І вось менавіта гэтай акалічнасцю абумоўлена кампазіцыя абраза. Багародзіца паказана ў рост, яна стаіць на паўмесяцы, веташок невялічкі, але ён служыць такім грунтоўнай такой асновай і сэнсавай, у тым ліку асновай увасаблення Маці Боскай. Яна на левай руцэ трымае Хрыста, немаўляткі. Асаблівасцю гэтага абраза з'яўляецца тое, што ён мае дапаўненне ў выглядзе фонавых выяў анёлаў, а таксама каронаў, якія ўпрыгожваюць галовы. Большасць гісторыкаў мастацтва, даследчыкаў схіляюцца да таго, што прататыпам ці першым варыянтаў такого увасаблення Багародзіцы як царыцы нябеснай з'яўляецца ўсё ж такі у Германіі. І менавіта адтуль яны разышліся потым на землі Польшчы, Вялікага княства Літоўскага, Украіны, сучаснай Беларусі, а таксама у расійскай імперыі. Менавіта там гэтыя тып абраза, які ўвасабляе Багародзіцу як царыцу нябесную, ён атрымаў шырокае распаўсюджанне у 18 і ў 19 стагоддзях у праваслаўным карыстанні, у праваслаўнай літургіі. Такім чынам, вішнёўскі абраз адносіцца да ліку тых выяў, якія аднолькава шануюцца ў розных канфесіях. Ва ўсялякім разе, у каталіцкай і ў праваслаўнай ён шануецца з выключнай ступенню.
Абраз, які быў выкананы і знаходзіцца зараз у касцёле ў Вішнёва, хутчэй за ўсё быў выкананы на мяжы канца 18-го, пачатку 19 стагоддзя. Вішнёўскі абраз Багародзіцы, ён з'яўляецца адным з цікавых і важных твораў айчыннага выяўленчага сакральнага мастацтва. Па ўспамінах сведкаў раней на іконе было шмат вотаў падзяк за сапраўдную дапамогу і ацалення, але ў ваенныя часы яны зніклі. Зараз на абразе з'явіліся сучасныя воты. Была песня, я памятаю, люди яшчэ спявалі на польскай мове, мы потом тоже дапрацавалі одну песню, которую заўсёды ўжываем для того, каб на распачацці імшы святой. Яна прагучала, бо гэта традыцыйна так і ў вострай браме робіцца, і таксама ў вялікіх марыйных санктуарыях. І гэта ікона таксама была вельмі слаўная, бо я заўважыў многа, там ёсць такіх тоже у дошцы, месцаў, дзе былі, відаць, падзякаванні, але цяпер, на жаль, іх няма. Скорей за ўсё, то вот этими часамі, калі былі войны. І тады яны зніклі, вот этыя воты, которые там прымацаваны. І наразі пока маецца только 4. Одно маё яшчэ падзякаванне за пэўную ласку Божую, а другія тоже невядомых аферадаўцаў. Але само тое, што пра яе многа распавядаюць людзі, што яна ратавала здароўе. Яна ратавала таксама сем'і, у якіх было многа няшчасцяў. Маці Божая, ось, я думаю, тоже малітвамі гэты касцёл захаваўся. Вішнева радзіма прэзідэнта Ізраіля, лаўрэата Нобелеўскай прэміі міра Шымона Переса. Захаваліся падмуркі радавога маёнтка вядомага мастака Фердынанда Рушчыца. На вішнеўскім цвінтары спачывае вядомая беларуская паэтка Канстанцыя Буйло. Даследчыкі лічаць, што тут пахаваны беларускі гуманіст і асветнік сярэднявечча Сымон Будны. Яшчэ маленькая вёска Вішнева вядома ва ўсім свеце тым, што менавіта ў гэтым касцёле шмат гадоў служыў ксёндз Уладзіслаў Чарняўскі, які беларусізаваў касцёл, перакладаў на беларускую мову Біблію. Святар тут і пахаваны побач са святыняй. На пачатку свайго святарства ў Беларусі ксёндз Чарняўскі не думаў, што сутыкнецца са значнымі праблемамі. Яшчэ да пераезду ён паставіў умову дэлегацыі вернікаў, што будзе гаварыць у касцёле па-беларуску. Калегі ксяндзы за беларускую мову ў касцёле называлі яго камуністам. Яны традыцыйна працягвалі разглядаць касцёл у заходняй Беларусі як польскую дзядзіну. Гэта выбітны святар, айцец Марыянін, які вядомы сваёй патрыятычнай дзейнасцю на Беларусі, і ён займаўся перакладам Бібліі на беларускую мову. На гэты пераклад яго благаславіў святы айцец і даў дазвол у 1967 годзе, калі ён наведаў Рым, дзе размаўлялі на лаціне. Айцец Уладзіслаў паскардзіўся, што беларусы-католікі да гэтай пары не маюць сваёй Бібліі, на што атрымаў адказ: ну, так займіся ж перакладам. Але хачу агаварыцца, што айцец Уладзіслаў не адзін займаўся перакладамі, але больш поўны пераклад і багаты сакавітай мовай іменно з'яўляецца пераклад айца Уладзіслава Чарняўска. Нялёгкая праца была зроблена. Былі выдадзеныя катэхізмоўка, новы запавет, кніга роду, чакае свайго часу і астатнія кнігі старога запавету. Айцец Уладзіслаў да канца дзён працягваў служыць у вішнеўскім касцёле, молячыся за Беларусь. У нас каля касцёла ёсць крыніца. Эта крыніца стала бруіцца з того часу, як было аб'яўленне Дзевы Марыі. Адзінае, што ў 2009 годзе яе благоустроілі. Падчас аднаўлення крыніцы даследчыкі даўніны таксама сутыкнуліся з гістарычнай загадкай.
Існуе такая легенда, што нават Вітаўт піў з гэтай крыніцы ваду. Конь ягоны паклыпнуў, ён зваліўся там, вымазаўся, і з гэтай крыніцы абмываўся і піў ваду. Это легенда, як кажуць, верым, не праверым. У 2009 годзе гэту крыніцу як рабілі, ступенькі адкапывалі і залівалі бетонам. Дык вось пры зняцці пласта зямлі былі косткі. Іх многа было, іх там каля 5 мяхоў, зразу пробавалі збіраць, а тады ўжо проста муравалі так, як ёсць. Па гэтых доказах можна меркаваць, што, напэўна, былі старыя могілкі тут, нават калі такое вялікае мноства костак. Але таксама я чытала у Святаслава Сіноўскага, што праз Вішнева у 1600 годзе ішло некалькі разоў маровае паветра, людзі паміралі. І вось можна таксама меркаваць, што ішлі да касцёла, напэўна, з надзеяй на выжыванне, але паміралі. Две такія версіі. Ці старыя могілкі, ці у час эпідэміі проста захоўвалі іх. Скорей ўсё, нават і эпідэмія, таму што прасыпаны косткі былі вапнай. Характэрнай асаблівасцю ў гісторыі касцёла ў вёсцы Вішнева з'яўляецца тое, што гэта адзін з нямногіх каталіцкіх храмаў Беларусі, якія не былі зачыненыя ў савецкі перыяд. На сённяшні дзень касцёл у вёсцы Вішнева знаходзіцца ў выдатным стане і працягвае функцыянаваць. Ён, як і ўся вёска, вельмі маляўніча размешчаны на высокім беразе невялікага штучнага вадасховішча. Побач з касцёлам маецца брама-званіца, пабудаваная ў сярэдзіне 19 стагоддзя. Моя бабуля рассказывала, што яна памятае, як асвячалі званы, якія змяшчаюцца на гэтай званіцы. У мяне ўзнікла такое пытанне. Бабуля за 1916 года, як яна можа памятаць, што асвячалі званы. І, дарэчы, такая працэдура асвячэння была цікавая, што да кожнага звана змяшчалася стужачка, і кожны звон імянны. Давалася імя і хросныя бацькі былі каля гэтых званоў. Дык вось у інвентары касцёла я знайшла, што ў Першую сусветную вайну званы былі зняты са званіцы і вывезены, так напісана, вглубь Расіі. Значыць, яны да нас так і не вярнуліся, а ксёндз Багінскі ў 1927 годзе кінуў кліч людзям, што давайце збяром на новыя званы. І вось у нацыянальным архіве я знайшла, колькі далі мае дзяды па лініі маці і колькі далі злотых на той час, на гэтыя званы далі па лініі бацькі. І 10 год ішла, можна сказаць, праца па збіранню грошай, таксама адліваліся ў гэты перыяд званы. І ў 1937 годзе яны былі змешчаны на званіцу, па гэтаму мая бабуля у яе памяці захавалася свячэнне гэтых званоў. Патрабуе рэстаўрацыі касцельны арган, які быў створаны ў 1907 годзе віленскім майстрам Фларыянам Астрамецкім. Інструмент не ў вельмі добрым стане. Праца па аднаўленні яго даволі цяжкая. Майстар Фларыян праслухоўваў кожную трубачку перад тым, каб уладкаваць інструмент на вякі. Звесткі пра майстра Фларыяна Астрамецкага засталіся ў літоўскай музычнай літаратуры. Сам ён знік у віры войнаў і рэвалюцый, а яго духавы інструмент будзе служыць ужо другое стагоддзе. Арганы у нас цяпер тоже сапсаваныя, не можам іх як-то так давесці да толку. Але хацелася б тоже, каб, конечно, каждый дзень гралі арганы, каб быў хорат. Раней было магчыма, людзі збіраліся, мелі у гэтым пачуццё такое, што это іх малітва, это іх праца для Бога. Але, тым не меней, касцёл працуе. Мясцовыя жыхары разам з ксяндзом Юзафам прыкладаюць шмат намаганняў для захавання сваёй святыні. Касцёл – наша нацыянальная спадчына. Трэба яго даглядаць, трымаць у належным стане, захоўваць як духоўны скарб і як помнік архітэктуры. Згодна з паданнем, нават вялікія князі літоўскія лічылі сваім абавязкам напіцца святой вадзіцы з вішнёўскай крынічкі. А ўжо у нашы дні, у 2009 годзе, занядбаная за савецкім часам крыніца была адноўленая і асвячоная пры ўдзеле каталіцкіх і праваслаўных святароў. Дарэчы, вада ў ёй сапраўды чысцюткая і вельмі прыемная на смак. Добра спатольвае смагу.
Аграгарадок Вішнева зусім недалёка ад сталіцы. Калі будзе час, наведайце гэтае цудоўнае месца. Зазірніце ў касцёл і паспрабуйце вады са святой крыніцы. І няхай наймагутны Бог абараняе нас і нашу бацькаўшчыну. До новых сустрэч!